Віцебску з 2 кастрычніка мяняецца маршрут руху тралейбусаў нумар 6 і 7. Цяпер іх шлях будзе пролягаць праз паўднёвыя спальныя мікрараёны. Шасцёрка будзе рухацца ад мікрараёна Фрунзе па вуліцах Церашковай, Петрусяброўкі, воінаў-інтэрнацыяналістаў. Далей па праспекце Чарняхоўскага праз плошчу Свабоды да чыгуначнага вакзала і ў зваротным напрамку. Тралейбус пад нумарам 7 будзе рухацца ад мікрараёна Фрунзе па вуліцах Лазо, Церашковай, Петрусяброўкі, воінаў-інтэрнацыяналістаў па праспекце Чарняхоўскага да Смоленскага рынку и назад по гэтым же шляху. Решение о изменении маршрутов принято с целью улучшения транспортного обслуживания населения, а также решение Витебского городского исполнительного комитета после изучения вопроса величины пассажирских потоков на основании обращений граждан и трудовых коллективов. Данные изменения позволят связать улицу воинов-интернационалистов со Смоленским рынком, и промышленным узлом улицы Терешковой, проспект Фрунзе, улицы Лазо. Трамвайна-тралейбуснае ўпраўленне звяртае ўвагу пасажыраў, што з-за павелічэння працягласці маршрутаў зменіцца час прыбыцця на канечныя прыпынкі і просяць улічваць час у дарозе, асабліва калі вы накіроўваецеся на чыгуначны вакзал.